новогоднім маскараді? Ну, і так добре. Усё тобі добре і добре. А що, гэта дрэнна? Ну, не сур'ёзна. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прытані, сябры, Яна ўжо соты касцюм прымярае. І прымяраю, бо Новы год гэта вельмі важна і адказна. Ого, а я думал, просто весело. Весела таксама, вядома, але і важна. Чым? Усім, ну хіба ты не чуў, як сустрэнеш Новы год, такім увесь год і будзе. Ого, і не чуў. Дык я табе кажу, трэба рыхтавацца з сур'ёзнай адказнасцю, ні на што не забыцца. Ого. Добрый перадсвяточны ўсім вечар. Прывітанне, Феечка. Добрый вечер, Феечка. А хто тут пра сур'ёзнасць гаворыць? Я. Яна. Хіба гэта неправільна? Правільна, але трэба памятаць яшчэ пра усмешку і радасць. Вось паглядзі на мяне, Яначка. Гляджу, і што? Якая сур'ёзная. Просто як строгая наставница. Усміхніся, дзеці. Не да усмешак мне, Давай. бо зусім да Новага году мала засталося, а столькі ўсяго яшчэ трэба паспець. Яна, ну мы ж падрыхтаваліся. І вершыкі вывучылі, і гульні выбралі. І выбралі, якія прысмакі будзем гатаваць. І ёлачка, і пакойчык упрыгожаныя. Канфеці, серпанцін на пагатове. Чаго табе яшчэ не хапае? Ну, напрыклад, урокаў. Што? У Новы год? Так, вучыцца трэба заўсёды, ні дня не прапускаць. Не-не-не-не-не, мы з гледачамі цябе не слухаем. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Гэта таму, што вы лянуецеся. Ля-ля-ля-ля-ля. Не чуем мы нічога. Ля-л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 я. Яначка, я разумею, што ты ў нас вельмі старанная дзяўчынка, любіш вучыцца, але зараз ты яўна перастаралася. Думаеце? Дакладна. Перапынкі ў занятках абавязкова трэба рабіць. А ў такія святы, як Новы год, калі ўсе разам адпачываюць, тым болей. Ну, добра, упэўнілі. Кузлік, ну хопіць лалалакаць. Вучоба адмяняецца. Што? Ух ты! Ура! На час навагодніх канікул. А мы ж годныя, правда, сябры? Мы же самі не збіраліся ленавацца цэлы год. Дзякуй, Федька, вы нас усіх уратавалі. Калі ласка. І ўсё роўна. Рыхтавацца да свята трэба адказна. Ну, ой, зноў. Бузык, пачакай, давай паслухаем, што Яначка мае на ўвазе. Ну, давайте. І ў Новы год можна шмат пра што новае і цікавае даведацца. А з гэтым ніхто спрачацца не будзе. Да новага і цікавага мы заўсёды гатовыя. Асабліва да прыемных сюрпрызаў. А самы галоўны сюрпрыз у навагоднюю ноч Дзядуля Маруз. Так, дзеткі яго з нецярплівасцю чакаюць. Ой, і я чакаю, бо давно уже написал яму лист. Топа і Тёма мне дапамагалі. І там я пералічыў усё, што хачу атрымаць у падарунак. І я написала. Буслик, а ты что загадал? Ой, новенькую, самую сучасную приставку для комп'ютера, каб гуляць усім разам. Ого! І яшчэ машинку на пульце. Вось дык ну! І верталёцік, насамрэч лятаючы. Дык ты сур'ёзна падрыхтаваўся, а я перажывала. Выходзіць, дарэмна перажывала Яначка. А як жа, да падарункаў я заўсёды адказна ставлюся. А вы што загадалі? Я подборку самых новеньких і цікавых мультикаў і яшчэ вялікую кнігу казак. Таксама, каб разам гуляць і чытаць. Здорово! А я дадатковыя здольнасці для сваёй чароўнай палачкі. Каб не толькі чараваць, а яшчэ, напрыклад, пісаць, як звычайнай ручкай, ці гатаваць ежу, як звычайнай лыжкай. Вось дык заданне ў мы дзядулі Марозу задавалі. Вось каму Новы год адпачываць не давядзецца. Ды нічога, ён цэлую вяз
весну, лето, осінь відпочивав. Можна і попрацювати. Цікаво, а чи отримав він уже наші листи? Думаю, отримав. Як же інакш? Це добре. А куди вони трапляють? Їх же так много по всім світі. Я ведаю, я читала. Так розкажи хочей. Так, усё залежить від того, у якій країні живуть дітки. І у кожної свій дядуля. Тому на світі не один зимовий чарівник, їх шмат. Один з їх, наприклад, живе на півночі Фінляндії, у Лапландії, і кличуть його Йолоу-Пукі. Яке незвичайне ім'я, треба запомнити. До речі, 10 годів тому ён наведав Мінськ. О, як шкода, що я тоді ще не народився і з ним не зустрівся. А куди трапляють листи від діток, наприклад, з Росії? До дядулі Мороза, який живе у старожитному городі Великий Устюг. Ага, зрозуміло. А наш Дед Мороз, де живе літом? Одним з найпригожейших місць у Білорусі – Біловежській пущі. Ось куди трапили наші листи. А у його помічники є? Вядома, і онучка Снягурочка, і лясныя жыхары. Усе дапамагаюць разбіраць пошту і рыхтаваць падарункі. Здорово. І хутка Дядуля Мороз до нас завітає. Усе яго чакаюць. Але особливо я. Чому тільки ти і усі? Усе. Да жартую я. Вядома, усі. Дзякуй табе, Янушка, за такі цікавы навагодні урок. Калі ласка, вось гэта я имела на увазе, калі казала про сур'ёзную падрыхтоўку. О, тады мы не супраць. Такая вучоба нам падабаецца. Ну вось і добра. А зараз давайте глядзець мультфільм. Давайте. Ну вось і ўсё. Мультик скончыўся. Будем развітвацца і рыхтавацца да адпачынку. Правильно. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. До сустрэчы, сябры. Бывайце. Добрай ночы і казачных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.